Доброго ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Цудоўна, што вы далучыліся да нашай кампаніі гэтым прыгожым вясновым ранкам. А ранак сёння не зусім звычайны. Ён святочны і тычыцца непасрэдна нас. Сёння прафесійнае свята работнікаў радыё, тэлебачання і сувязі. Віншую вас, калегі, а таксама ўсіх дарослых, чыя праца звязана з радыё і тэлебачаннем. Ура! Бясконцага натхнення вам, смелых ідэй, цікавых праектаў і прафесійных поспехаў. А таксама мноства слухачоў і гледачоў. Гісторыя беларускага тэлебачання пачалася ў 50-х гадах мінулага стагоддзя. Спачатку тэлевяшчанне вялося з мінскай тэлестудыі ўсяго па 2-3 гадзіны за суткі. Паказвалі пераважна канцэрты, спектаклі і фільмы. І не ў каляровым, а ў чорна-белым варыянце. Сёлета ў студзені беларускае тэлебачанне адзначыла 70-годдзе. За 70 гадоў развіцця адбыліся неверагодныя змены беларускага тэлебачання. Ад невялікіх студый і чорна-белых кадраў да мультымедыйных цэнтраў і яркіх лічбавых эфіраў. Сведка гэтай гісторыі мінская тэлевежа на вуліцы Каменістычнай 6. Мінская тэлевежа – візітная картка беларускай сталіцы. І аблюбаванае месца фатографаў. Адсюль атрымліваюцца прыгожыя панарамныя здымкі горада. Мінскую тэлевежу пабудавалі ў сярэдзіне 50-х гадоў мінулага стагоддзя. З тых часоў яна некалькі разоў мянялася як знешне, так і функцыянальна. Спачатку яна трансліравала адзін канал, прыкладна праз 15 гадоў 3 каналы. Вежа тады была вышынёй 200 метраў. Аднак каляровыя перадачы беларускія тэлегледачы пабачылі толькі ў 70-х гадах. Пасля радыётэлецэнтр, які перадаваў сігнал, перанеслі за межы горада, а вежу пакарацілі на 40 метраў пад радыётэлефонную сувязь. На вышцы замацавалі 8 5-тонных пялёсткаў, якія можна разгледзець здалёк. Адсюль і пайшла народная мянушка вежа – торт са свечкамі. Знаходзіце падабенства? Безумоўна, Кайся, менавіта так мінская тэлевежа выглядае зараз. А вышыня яе 176 метраў і 85 сантыметраў. Скажу я вам. Вежа зноў стала выконваць тэлевізійную функцыю. На ёй усталяваны антэны, адна з якіх для лічбавага тэлебачання, другая для радыёпраграм. Сёння тэлевежа ў прыгажэнні нашай сталіцы. І ў бліжэйшы час яе аблічча не зменіцца. Вось такая тэлегісторыя ў дзень работнікаў радыё, тэлебачання і сувязі. Ну, а мы рухаемся далей і прапануем вам мультфільм. А зараз, сябры, у нас для вас сюрпрыз! Цікава. Мы з Касей пазнаёмім вас з адной маленькай, аднак вельмі жорсткай птушачкай. Ого, няўжо маленькая птушачка можа быць жорсткай? О, нават бязлітаснай! Яна заманівае ахвяр песняй, а пасля... Ой, мамачкі! З лацінскай мовы назва роду гэтых птушак перакладаецца як мяснік. Ого, няўжо такая птушка водзіцца ў нашай краіне? Нават 3 віды. Ой, паказвайце хутчэй. Толькі ты падчас нашай вандроўкі сядзі ціхенька, на ўсялякі выпадак. Людзей і зайцоў саракош, праўда, не чапае, але... Добра, не пачуйце ад мяне ні гуку. Знешне саракуш выглядае даволі прыязна. Птушачка з вераб'іных. Нават мілая. Яна водзіцца ў Еўропе, Афрыцы, Паўночнай Амерыцы. У нашай краіне сустракалі 3 віды саракушаў: шэрага, чарналобага і жулана з рыжай спінай. Саракуш звычайна сядзіць на адкрытых месцах і высочвае здабычу. Звярніце увагу на дзюбку. Так, загнутая. Дзюба з загнутым канцом сведчыць пра тое, што саракуш драпежнік. А чым ласуецца саракуш? У меню шэрага саракуша і жулана буйныя насякомыя, напрыклад, хрушчы, конікі, мядзведкі, а таксама яшчаркі, палёўкі, землярыкі.
Шэры саракуш палюе нават на птушак меншых за яго. Вось і зараз сядзіць на галінцы. Думаеце, гойдаецца на ёй бы на арэлях? Не, сябры, саракуш выглядвае здабычу, назірае, а пасля кідаецца на ахвяру. Ён пролятае над травой і завісае ў паветры. Так шэры саракуш можа правісець да 20 хвілін, каб нагледзець здабычу і злавіць яе. А яшчэ саракуш робіць кладоўкі. Ён насаджвае здабычу на калючыя кусты ці галіны дрэў і ласуецца. А калі наеўся, пакідае ежу на запас. Саракуш – адна з рэдкіх птушак, якая падчас палявання падзывае здабычу голасам. Хітры драпежнік. Ён карыстаецца тым, што большасць птушачак па сваёй прыродзе цікаўныя. Пачуўшы дзіўны гук, яны ляцяць паглядзець, што адбываецца. А там іх чакае саракуш. Але і ў саракуша ёсць ворагі. Згодна з законам прыроды, ворагам лічыцца той, хто большы за цябе. Саракуш баіцца лісіцу і куніцу. А ў небе на саракуша палююць ястрабы, сокалы і совы. Выдатны зрок раз-пораз выратоўвае саракушу жыццём. Ён своечасова заўважае буйных драпежнікаў і голасам папярэджвае сваякоў і суседзяў пра пагрозу. Так і жыве маленькі жвавы драпежнік пад назвай саракуш. Не будзем яму перашкаджаць. Ой, час вяртацца ў студыю. Дзякуй, сябры, за лясную вандроўку і цікавы расказ пра незвычайную птушку. Рада, Ніколь, што табе было цікава. Спадзяюся, нашым тэлегледачам таксама. А зараз давайце адпачываць і глядзець мульцік. Ну як, адпачылі? Вядома. А зараз? А зараз я хачу ў вас спытаць, што, на вашу думку, часцей за ўсё разглядваюць у тэлескоп? Мне здаецца, месяц. Месяц? Ён жа бліжэйшы да нашай планеты. Яго можна як след разгледзець, кожную плямку. Так, а склад месяца значна адрозніваецца ад зямлі, як лічыце? Вядома. Параўнаў шэры месяц і нашу рознакаляровую зямлю. Што ж, тады слухайце і здзіўляйцеся. Чым больш вучоныя даследуюць месяц, тым больш цікавейшыя факты адкрываюцца. Што ты маеш на ўвазе, Лесік? Высветлілася, што склад месяца мала адрозніваецца ад таго, што ў нас пад нагамі. Ад зямлі? Не можа быць. Не веру. На месяцы няма нічога, акрамя камення і пылу. Ні воблакаў, ні атмасферы. Месяц зусім не падобны да зямлі. А ты паслухай, у месяцовых пародах, як і ў зямных, самы распаўсюджаны элемент кісларод. Нічога сабе. На гэтым падабенства не заканчваецца. Прыкладна на 98% месяцовая кара складаецца з кіслароду, крэмнію, магнію, жалеза, кальцыю і алюмінію, як і зямная кара. Чаму ж тады на месяцы няма жыцця, калі яго склад прыкладна такі, як у зямлі? У параўнанні з зямной месяцовая кара неверагодна тоўстая, мантыя таксама вельмі тоўстая, а ядро, наадварот, маленькае. Ядро ж зямлі значна большае. Справа толькі ў памерах ядра, Лесік? Не толькі, Ніколь. Галоўнае адрозненне ў тым, што зямное ядро актыўнае. Яно стварае магнітнае поле, якое абараняе нашу планету і яе жыхароў ад сонечнай радыяцыі. Зразумела. У зямлі ёсць магнітнае поле, а ў месяца няма. Таму месяц такі шэры і застылы, бо ён безабаронны перад сонечнай радыяцыяй. Правільна, Кася. А па складу мінералаў месяц амаль такі ж, як і зямля. Гэта даказалі не толькі прывезеныя часцінкі месяцовага грунту, але і назіранні пад яго паверхняй. Дзякуй, Лесік, за такія цікавыя факты. Месяц стаў для нас больш блізкім і родным. Нездарма ён натуральны спадарожнік зямлі. Заўсёды побач і амаль такі ж па складу. Месяц уначы замяняе нам сонца. Без яго і ноч не ноч. Як і добраранак без мульціка. Між іншым, зараз якраз час мульціка. О, давайте глядзець.
Што ж, сябры, прыйшоў час развітвацца. Вясёлага і цікавага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Багатага на прыемныя сюрпрызы і радасныя падзеі! А мы сустрэнемся з вами зранку У нашым добраранку!